Гаворка ідзе аб тысячах непаўналетніх, якія перамяшчаюцца з акупаваных тэрыторый Украіны праз і ў Беларусь. Мы зафіксавалі першыя такія выпадкі яшчэ ў жніўні 2021 года, то бок да паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну. Паводле нашай інфармацыі, агульная колькасць перамяшчаемых дзяцей з жніўня 2021 года перавышае 3,5 тысячы. Сярод перамяшчаемых ёсць як сіроты, дзеці з інваліднасцю, з няпоўных сем'яў, так і дзеці з поўных сем'яў. Абсалютная большасць такіх непаўналетніх знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі часова, а пасля вывозіцца на тэрыторыю Расіі ці на акупаваныя тэрыторыі Украіны. Аднак на сённяшні дзень, апіраючыся на каментары экс-упаўнаважанага прэзідэнта Украіны па правах дзяцей і кіраўніка арганізацыі Save Ukraine Мікалая Кулебы, неабходна сказаць, што да часовага перамяшчэння украінскіх дзяцей у так званыя санаторыі ў Беларусі дадаліся факты пакідання украінскіх дзяцей у беларускіх сем'ях. Адначасова мы назіраем выпадкі, калі адны і тыя ж дзеці прывозяцца ў Беларусь некалькі разоў. Фактычна такія дзеці ўвесь час перамяшчаюцца паміж акупаванымі тэрыторыямі Украіны, а таксама Расіі і Беларусю. Такія дзеянні могуць быць спробай ухіліцца ад увагі Офіса пракурора Міжнароднага крымінальнага суда, чый фокус у першую чаргу накіраваны на непаўналетніх асоб, вывезеных з акупаваных тэрыторый Украіны на пастаяннай аснове. Мы вымушаны звяртаць увагу на тую абставіну, што устанаўленне нейкага часовага крытэрыя па знаходжанні такіх дзяцей у Беларусі, які выключае ўвагу крымінальнага суда, актыўна выкарыстоўваецца і будзе і далей выкарыстоўвацца рэжымам Лукашэнкі для садзейнічання Расіі ў дэпартацыі украінскіх дзяцей. Варта адзначыць, што пытанне аб здзяйсненні Александрам Лукашэнкам і яго саўдзельнікамі ваеннага злачынства знаходзіцца ў фокусе ўвагі і працы не толькі краін-партнёраў, але і шэрагу міжнародных арганізацый. Пасля прадстаўлення нашай каманды матэрыялаў аб здзяйсненні ваеннага злачынства, незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей, у тым ліку сірот, у Міжнародны крымінальны суд, Парламенцкая асамблея Савета Европы, Еўрапейскі парламент, Арганізацыя па бяспецы і супрацоўніцтве Еўропе падтрымлівалі пачатае пракуратурай Украіны расследаванне і заклікалі Міжнародны крымінальны суд разгледзець пытанне аб выдачы міжнароднага ордэра на арышт Лукашэнкі.